Рэжым Лукашэнкі скрывае рэальныя памеры дэмаграфічнай катастрофы ў Беларусі. Усход дзяржавы зона бяды. Лукашенко кінуўся аб'язджаць дэпрэсіўныя рэгіёны, а там жах. Пакуль сілавікі рапартуюць пра стабільнасць, аграрыі лічаць мёртвых кароваў тысячамі. Гэта прасвет на Белсаце. З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас і пачынаем. А со мной на сувязі ўжо эксперт у сельскай гаспадарцы Миколай Лысенков. Добрый вечер, Миколай. Добрый вечер. А ў студыі Дмитрий Мицкевич, палітычны каментатор і эксперт у сферы бяспекі. Вітаю. Вітанне. Калегі, адразу на пачатак моцная заява Александра Лукашэнкі. Што яго так напужала падчас візіту ў Гомельскую область? Давайте разом паглядзім. И одразу прокомментуем. Я тебе сейчас отдам, чтобы ты посмотрел. Ну, это называется ужас. Я понимаю, что они концентрируют негатив, но это же есть. Больше всего, Юрий Викторович, меня поразила вот эта вот фотография. Это что? Ну, это уголовное дело. Да? Ну, это не я сказал. Рогачевский район. Да. Так, гэта кошмар, крымінальная справа. І адразу пытанне да нашага гостя Миколая Лысенкова, эксперту у сферы сельскай гаспадаркі. Мы бачылі там адным вокам, што там на фотаздымку лежалі мёртвыя каровы. Жахлівая карцінка, блізка не паказалі, і добра, што не паказалі, так? Наколькі гэта сур'ёзная праблема ў Беларусі цяпер, вось гэты масавы падзеж кароваў? Ну, проблема падежа скота в Беларуси, это не сегодня она возникла. Она была всегда. Это в колхозах и 40 лет, и 50 лет назад было. У нас колхозы как были 50 лет назад, так и остались теми же самыми колхозами. И кто работал в колхозе, ну, для некоторых эта картинка, ну да, это ужас, страх, бардак, вот как Лукашенко любит говорить, бардак у нас в сельском хозяйстве. И вот он это слово бардак повторяет уже, не знаю, там 30 лет. И действительно у нас бардак в сельском хозяйстве. На мой взгляд, бардак, потому что это колхозы. У нас нету хозяина на земле, нет хозяина на ферме. И все люди, которые там работают, это временные люди. И вы сами видите, как людей садят в тюрьму, угрожают тюрьмой, те же председатели колхозов, председателям райисполкомов. Над всеми завис такой меч тюрьмы, скажем так, да. И это получается такая вот круговая порука для того, чтобы в тюрьму не сел председатель райисполкома, председатель колхоза должен приписать, заставить приписать там зоотехника, бухгалтера, заведующего фермы и так далее. И падеж скота в колхозах был всегда, да, сейчас он особо сказывается, потому что мы привыкли, условно, тот падеж, который сейчас, ну, я думаю, в 80-х годах был такой же. В 2010, 2015, возможно, в 2020 году его было меньше. Но в связи с санкциями, в связи с проблемой в экономическими проблемами в Беларуси, у нас не хватает ветпрепаратов, не хватает кадров на селе. Теленок – это тоже млекопитающее, точно такой же, как человек. Вот иногда Лукашенко говорит, сделайте человеческие условия на ферме. На самом деле, да, не вспомните, вот давайте посмотрим историю, там 500 лет назад. 500 лет назад смертность младенческая была очень высокая, потому что не соблюдались санитарные нормы детей, ну, как женщины рожали, как их содержали, да, смертность была очень большая. То же самое и с теленком. Если нет условий содержания, если нет препаратов, если за ним никто не смотрит, не ухаживает, это ничейный теленок. У хозяйки, вот я сам вырос в деревне, и за все время я не помню, чтобы у моих родителей, у соседей, вообще в деревне, чтобы у кого-то теленок сдох на частном подворье. Молодой теленок. А в колхозе это десятки, сотни, иногда и тысячи голов просто дохнет. Потому что это колхоз, там нет хозяина, и там временные все люди. Тоже председатель колхоза временный, председатель райисполкома временный, который его руководит. И получается, люди просто думают, как бы это вот
день продержаться, до ночи простоять, Так, как говорится. Миколай, давайте я тут крыху падрыхтаваў статыстыкі, мы вот, ну, этой лічбы, мяне яны самога шакавалі, так? Ось мы менавіта таму і захацелі в нашай праграме, якая каментуе палітычныя падзеі міжнародныя, взяцца за гэту тэму, бо яна звязаная як бы з міжнароднай сітуацыяй, з ізаляцыяй Беларусі. І мы зараз пра гэта паразмаўляем яшчэ. Але крыху статыстыкі. За апошнія гады, за некалькі год, так, стабільная колькасць трымаецца 100-120 тысяч галоў у год, это смяротнасць, так? Паводле публікацыі вось «Беларусы і рынак» за мінулыя 2 гады, 24-25 год, беларускія аграрныя прадпрыемствы страцілі больш 200 тысяч кароваў і телятаў, а таксама 340 тысяч свінняў. Я, напрыклад, для сябе з вялікім здзіўленнем адкрыў, што, аказваецца, Беларусь імпартуе свініну з Расіяй. І вельмі шмат імпартуе, так? І вось, улічваючы гэтыя маштабы, так, ну, галоўныя праблемы гэта там Віцебская вобласць, зразумела, і Магілёўская. Галоўныя прычыны вось гэтага ў чым? Гэта толькі сістэма, вось гэта калгасная, якую Лукашенко закансерваваў. Ці ёсць яшчэ нейкія іншыя прычыны вось гэтай масавага гэтага падзення скота? Причин можно назвать десятки, а то и сотни. Но основная причина – это система, которая выстроена у нас. В этой системе, ну, так и дальше будет. Все будет идти только из-под палки. 100 тысяч голов скота, КРС, это, ну, 100 тысячник, это комплекс, большой комплекс крупнорогатого скота, который там миллионы долларов условно стоит. Вот мы теряем каждый год. В какой-нибудь развитой стране это было бы, ну, катастрофа, экономическая катастрофа там для региона, для предприятия. Вообще, ну, 100 тысяч голов скота потерять там в Польше, допустим, сказать, или в Литве, или в Германии, это очень много. В Беларуси, да, мы теряем, ну, уже привыкли к этому, пугают тюрьмой, пугают прочим. Ну, хотелось бы тут еще заострить внимание на статистике. Это мы все знаем благодаря статистике, которую нам показывает Белстат. Но Белстат — это такой же комитет, как и, условно, ЦИК. Комиссия, Центральная избирательная комиссия — это такой же комитет, и эти комитеты показывают ту картинку, те цифры, которые хотят видеть наверху. Что сказали, то и показали. Что касается свиней, да, сейчас в прошлом году, позапрошлом году был большой падеж свиней, и я считаю, что это связано с той же чумой свиней, которая вот свиная чума идет по многим странам. У нас в Беларуси это скрывают. Вот мы сейчас видим в России, там в Сибири крупнорогатый скот вырезают там тысячами, говорят, что там бешенство там, или еще какие-то болезни придумывают. Но это все похоже, вот, те меры, которые применяются, на ящур. Но если признать, что у нас ящур в стране, то страна просто, ну, закрытая становится для крупнорогатого скота, и все будут просто бояться взять. Не то, что бояться, а запрет будет на ввоз Миколай, продукции а может быть так, этой страны. так, что режим Лукашенко скрывае хваробы ў Беларусі, так, каб, ну, не было катастрофы з гэтай спажывецкай галіной сельскагаспадарчай, так, каб не страціць вялізныя сродкі на, вось, на экспорте продуктов. Вот я к этому и веду, что вот в России это скрывают, а у нас это тоже чума свиней. Вот мы с вами помним, как там условно 10 лет назад у нас свиней по подворьям собирали, говорили, что ничего страшного, только у вас это чума. Но на самом деле эта чума была повсеместно, по всей стране. Да, комплексы закрывали, свинофермы мелкие все повырезали, чтобы только крупные комплексы смогли выжить. Сейчас на крупных комплексах поголовье сокращается свиней. Соответственно, мясокомбинатами, те мощности, которые у нас были построены, как бы комплексы строятся, с ними параллельно развивается и мясопереработка. То есть и мясокомбинаты. Мясокомбинатов не хватает мяса, вот мы закупаем мясо из России, получается. Так. Миколай, дозвольте, мы тут коску поставим. Зміцер, до тебе питання. Я ведаю, що ти падрыхтаваў таксама фрагмент такой досыць эмацыйнай заявы Лукашенко. Ён не вытрымаў на адным з папярэдніх паседжанняў, гэта яшчэ зімой было, калі былі вось гэтыя анамальныя высокія маразы, да? Калі ласка, распавядзі, што за цытата, прадстав яе, мы ее абмеркуем. Просто гісторыя ў тым, што увогуле мы бачым, што гэтая праблема вельмі сур'ёзна абмяркоўваецца рэжымам Лукашэнкі ўжо больш за год. Прытым, ладна б гэта недзе там у навінах узнікала, але Лукашенко з нарады ў нараду гэта паўтарае. Значыць, аб'ём праблемы і маштаб сапраўды вялізны, нават для яго зразумела. І цікава тут тое, што колькі б ён не хадзіў, мы бачым, што з года ў год паказнікі толькі горш.
што за апошнія вось 2 гады сітуацыя толькі пагаршаецца, то бок тое, што ён гаворыць, увогуле ніяк не адбіваецца на сітуацыі. І вось ужо да якіх аргументаў Лукашенко пераходзіць. Давайте послухаем. Почему я и говорю о падеже? Я хочу, чтобы вы обратили внимание, это же морально уродство наше. Когда мы не можем защитить, особенно в эту трудную погоду, братьев своих меньших. Как можно, Наталья Ивановна, не защитить котенка, поросенка, теленка? Как можно сейчас не защитить? Зміцер, ну ось як би ти прокоментував таку емоційну заяву? Це що, некий отчай, він уже не ведае, што, як це спыніць? Ён просто ўжо нават не ведае, да якіх аргументаў прыбегнуць, вот што цікава, таму што ён ужо і так казаў там, да? І з матэрыяльнага пункту гледжання падыходзіў, таму што ён казаў, што все ж таки там грошы і гэтак далей. Але ну ўжо нават хоць бы па-чалавечаму падысці. Але калі ты такім чынам будуеш сістэму, як казаў Мікалай, то вельмі цяжка ад яе штосьці вымагаць, таму што кожны думае толькі пра тое, як з сябе максімальна спіхнуць адказнасць. Каб не присесці. Менавіта, каб лепш нічога не чапаць, каб ні ў якім выпадку ні за што не адказваць. Таму што за любую адказнасць можна адказаць пасля перад карнымі органамі Лукашэнкі. І таму тут просто такі цугсванг атрымліваецца. Миколай, до вас еще одно питання. Ось ми ще перейдемо під кінець нашої розмови до демографічних проблем, так, які накладаються, то бок працівників не хапає на селі. Але ось питання тичиться вогуле харчової безпеки. Так, і ось ця ситуація, яку назираємо ми, отчаянне змагання Лукашенка ось з цією проблемою, яку немагчыма вирішити. Чи вона може погрожати Білорусі недохопом харчов? Може не сьогодні, але в будучині. Я бы сказал, что вот вопреки той системе, которая у нас построена, наши аграрии все-таки могут прокормить белорусский народ. Белорусов том же мясом и картофелем и прочими. В прошлом году не хватало картофеля действительно в магазинах, но это не потому, что аграрии мало вырастили, а потому что правительство много решило продать на экспорт. Нашему правительству сейчас очень нужна экспортная выручка. Допустим, нет той выручки, которая была раньше от калия, от нефтепродуктов. Сегодня мы 10 миллиардов долларов имеем с экспорта продукции сельского хозяйства. То есть то, что излишки наши мы продаем на внешние рынки. Вот то же мясо, которое мы из России закупаем, по большому счету мы его просто перерабатываем назад же в Россию, колбасами отдаем. Просто на этом зарабатываем. Я думаю, что в ближайшие годы белорусский народ не будет голодный из-за того, что белорусские аграрии не вырастили продукцию. Белорусский народ может остаться без мяса, без картофеля, без еще чего-то, только потому, что правительство решило это продать и заработать. Угу. Да, вполне возможно. Каля паловы, вось каля 50% вось гэтых смерцяў кароваў, свіняў, яна прычына з'яўляецца ў тым, з таго, што я вычытаў, гэта як бы ну тэхналагічная неадпаведнасць. Дапускаю, што магчыма не хапае спецыялістаў, таксама ну гэта глобальная праблема, там заатэхнікаў, аграномам і гэтак далей, так. І вось прапаную некалькі хвілін паразмаўляць вось пра гэту праблему, пра дэмаграфічную, так. Сацыёлог Геннадзь Коршунаў ацэньвае адток беларусаў з Рэспублікі Беларусь у 500-600 тысячаў за 20-24 год. Это прыкладна 6-7% насельніцтва. Афіцыйнай крыніцы той же намеснік міністра ўнутраных справаў Карпенкоў казаў пра 30-50 тысяч, якія з'ехалі да 23-го года. Тому, в прынцыпе, гэтыя лічбы яны так, ну, больш-менш пакрываюцца, да? Вось у гэтай сітуацыі, Зміцер, калі вось так гвалтоўна падае насельніцтва Беларусі, выязджаюць, так? Гэта праблема, яна вырашальная, в сэнсе спецыялістаў, на твою думку, ці не? Мы бачым па іншых сферах то, што праблема сапраўды сур'ёзная. Прытым мы бачым па сферах, якія аплочваюцца лепей. А калі мы возьмем сітуацыю ў сельскай гаспадарцы, то праблема з аплатай труда там і ўвогуле перспектывамі была вельмі і вельмі сур'ёзнай. Таму што ну, кар'ерныя перспектывы там увогуле не вельмі. То бок у цябе няма ніякіх асабліва магчымасцяў дзесьці дасягнуць нейкіх там прафесійных вышыняў. Таму што ну, зноў жа вельмі часта там працуе гэтае кумаўство. Два, банальна на гэтым селе няма чаго рабіць. То бок мы нават, калі, ну, зноў жа, мы размаўлялі аб гэтым раней у плане, напрыклад, перспектывы, чаму так адбываецца і чаму, напрыклад, выкарыстоўваецца прымусовая праца палітвязняў на тых жа калгасах.
Таму што проста не хапае людзей. І, дарэчы, калі мы кажам пра недахоп людзей, я думаю, што варта звярнуцца да яшчэ адной цытаты Лукашэнкі, якая прагучала якраз сёння. Ён вельмі сур'ёзна падкрэсліў менавіта гэтую праблему, гэта вот якраз недахоп кадраў. Давайте послухаем. Никакого запугивания, никакого давления. Еще раз подчеркиваю, давить нещадно нужно на мздоимцев, проходимцев, жуликов и тех, кто хочет разрушить страну. Тут прощения не должно быть никакого. Но входить и загребать гребенкой всех, кого надо, кого не надо в стране, ни в коем случае нельзя. Миколай, ну, здаецца, тут зразумела, так, што нягледзячы на тое, што адбываецца, гэтых чыноўнікаў няма кім замяніць, так? І вось пад канец нашай размовы, Миколай, дазвольце, я вас запытаю, вось такая інфармацыя на нашым сайце belsat.eu, там ёсць 2 артыкулы, раю паглядзець, сённяшнія артыкулы цікавыя. Смяротнасць у Беларусі удвая вышэйшая за нараджальнасць. Увага, так? А лік дзяцей за апошнія 10 гадоў упаў удвая. Нараджальнасць у Беларусі упала ўдвая за 10 гадоў, уявіце сабе, так? Вось гэты працэс можна неяк затрымаць? Увогуле, да чаго гэта вядзе, улічваючы сельскую гаспадарку, рынок працы? Ну, вообще, если посмотреть отток людей из страны, уезжают люди, это работоспособные молодые люди, которые детей рожают за границей. А условно люди, ну, преклонного возраста, которым, ну, уже время пришло, скажем так, умирать, это как, скажем, ну, старые люди, они остаются в стране. Вот получается, молодежь, которая может родить белорус, она уже за границей. А в Беларуси только остались те, кто доживают, скажем так. Вот и получается у нас смертность выше, чем рождается детей. В то же время на селе это еще страшнее. Условно, да, из страны это в целом уезжают. Но если посмотреть отток людей из села в город, сегодня, ну, деревни это действительно вымирают деревни. И деревни вымирают там, ну, тысячи деревень уже пустые стоят, там по 2-3 человека живет. Я вот сам из Славутского района, я знаю деревни в Славутском районе, где осталось там по несколько человек. Вот соседний у меня родной, как, скажем так, район Карелический, там тоже есть деревни, где условно 2-3 человека жило, а сейчас вообще никто не живет на постоянно, только дачники приезжают. Так. А когда-то там ну, сотни людей жили. И Миколай, это у нас скончваецца час, гэта яшчэ не кепская сітуацыя. Вось у Наравлянскім раёне, які мы паказвалі, там жыве на селе 1200 чалавек. І гэтыя рэгіёны лічацца дэпрэсіўнымі. Уявіце сабе, блізкасць да Расіі, так? Чарнобыльская зона і Магілёўшчына, і Гомельшчына. І ўсё гэта як бы выклікае крызіс фактычна у сельскай гаспадарцы, які вось адбываецца проста на нашых вачах. Сябры, у нас в гэтай частцы праграмы заканчивается час. Мы падзякуем тут нашаму госцю Миколаю Лысенкову, эксперту ў галіне сельскай гаспадаркі. Дзякуй, Миколай. Дякую взаимно. А мы застаемся яшчэ ў студыі са Змітром Міцкевічам. У нас яшчэ некалькі тэмаў, 4 сюжэты, таму, дарагія сябры, заставайцеся. Я нагадаю, што гэта жывая трансляцыя, і хто можа, каму бяспечна, запрашаю ў чат альбо ў каментары пад відэо на YouTube-канале Belsat News. Яшчэ ёсць час задаць сваё пытанне, пракаментаваць, падзяліцца гэтым відэо. А цяпер мы паразмаўляем пра гэты вялікі абмен, які адбыўся, так? І потым абмеркуем гэтую тэму са Змітром. Вызваленне Анджэя Пачобута доўгачаканая перамога ў першую чаргу яго самога. Ён вытрымаў і вярнуўся. Аднак, якая яе сапраўдная цана? За кадрам дэталі аперацыі спецслужбаў і дыпламатаў 7 дзяржаваў і фігуры з ценю, якіх абмянялі. Як Вашынгтон і Варшава дамовіліся з Лукашэнкам і хто стаў абменным фондам у гэтай вялікай гульні. Больш у сюжэце. Абмен зняволенымі на беларуска-польскай мяжы пакінуў больш пытанняў, чым адказаў. Калі сціхлі фанфары, стала вядома, што праведзеная аперацыя справа рук рыцараў плашча і кінжала 7 дзяржаў і ў меншай ступені палітыкаў і дыпламатаў. Хто стаў абменным фондам? Oczywiście w centrum uwagi, co zrozumiałe. Увага, што зразумела, засяроджана на польска-беларускім або беларускім паляку Анджэю Пачобуце, пісьменніку, журналісце і змагары за правы чалавека і свабоду беларусаў. Апроч Анджэя Пачобута, ксёндз Гавел, Гжэгош Гавел і адзін з грамадзян Беларусі, які супрацоўнічаў з нашымі службамі, таксама былі перададзеныя на польскі бок. Яго імя з'яўлялася ў СМІ, але толькі па ягонай просьбе я не буду яго называць.
Выдадзены з польскага боку Уладзіслаў Надзейка, паводле легенды, уцёк ад рэпрэсій і атрымаў міжнародную абарону ў Польшчы. Працаваў таксістам, уступіў у паспалітае рушэнне. Быў арыштаваны па абвінавачванні ў шпіянажы. Падобнай дзейнасцю ў Малдове займалася Ніна Папова і малдаўскі чэкіст Александр Балан. Нечакана, што ў спіс на абмен шпіёнамі па патрабаванні ФСБ трапіў расійскі археолог Бутягін. У соцсетках яго называюць крымскім раскрадальнікам грабніц. Господин Бутягин, чего вы ожидаете от суда? Ничего, хорошо. Как вы себя чувствуете? Отлично. Яго скепсіс спраўдзіўся напалову. У снежні польскі суд прыняў рашэнне аб экстрадыцыі вучонага ва ўкраіну, але ўжо ў красавіку Бутягін быў вызвалены. Президентом Республики Беларусь дано поручение председателю Комитета государственной безопасности оказать максимальную помощь нашим разведчикам, которые, рискуя собственной жизнью, здоровьем, стойко и мужественно выполняли свой долг во имя Отечества. На жаль, не ўдакладняецца, як менавіта беларускі рэжым збіраецца дапамагаць правальнай агентуры. Магчыма, дарушыць весці прапагандысцкую праграму. Как мы обещали в программе «Без прикрытия». Як Пратасевічу і расійскай шпіёнцы Ганне Чапман. У кожнага поспеху 7 бацькоў. Акрамя спецслужбаў, ключавую ролю ў ажыццяўлённым абмене адыгралі адміністрацыя ЗША і ўрад Польшчы. Усе задаволеныя, акрамя МЗТС Украіны, абуранага перадачай чорнага археолага Бутягіна Расіі. Моя команда працуе ўжо больш за год, каб вызваляць зняволеных з Беларусі. І на сённяшні дзень мы вызвалілі 500 чалавек. Кожны раз, калі я вёў перамовы з Лукашэнкам, я ўздымаў пытанні вашых людзей, асабліва тых трох, якіх мы вызваляем сёння. Яны вельмі неахвотна ішлі на гэта, але з часам, калі нашы адносіны з Лукашэнкам палепшыліся, нам урэшце удалося гэтага дасягнуць. Пасланнік прэзідэнта Трампа захоўвае асцярожны аптымізм. Бакі працягваюць працу і ўжо ў траўні могуць вызваліць чарговых палітвязняў. Дмитрий, ну взгляди, пропаганда Лукашенко, я глядел пару сюжетов, яны так хваляцца, што гэта такая удалая аперацыя, там яны ледзь не галоўныя як бы спецагенты света, там типу Джеймса Бонда. Але насамрэч за гэтым поспехам хаваецца параза, разгром лукашысцкай агентурнай сеткі ў Еўропе. Агент, які працаваў у паспалітым рушэнні і назіраў за чыгункай Польшы, яго кампраметавалі. Высокапастаўлены намеснік спецслужбаў Малдовы кампраметаваны. Да? Пра што гэта сведчыць, на твою думку? Тут гэта сведчыць, мне здаецца, пра больш сістэматызаваную працу Европы па ліквідацыі расійскай агентуры. Гэта першае. Расійскай, але якая працуе фармальна для беларускага КДБ. То бок лукашэнкаўскія агенты служаць для Расіі. І пад прыкрыццём таксама КДБ рэжыму Лукашэнкі. Я не думаю, што непасрэдна лукашэнкаўскі КДБ зацікаўлены ў тым, каб штосьці ў Малдове буйнамаштабнае рабіць. Якія інтарэсы у Лукашэнкі ў Малдове. Менавіта. І таму тут хутчэй гэта якраз такі сумесная праца, тое, пра што мы казалі раней, бо пад беларусаў якраз такі значна расейцам зручней маскіраваць свае акцыі. Беларусам прасцей патрапіць в іншыя краіны. Зноў жа, нават калі мы паглядзім на іншыя акцыі, гэта беларусы і украінцы. Вельмі часта украінцы таксама становяцца мэтай расійскіх спецслужбаў. То бок бачна, што Европа сістэматызавала працу. І плюс бачна, што абмен сапраўды быў даволі сур'ёзны, што тут расейцы спрабуюць і рэжым Лукашэнкі такой ура пераможлівай рыторыкай прыкрыць сваю паразу. Дмитрий, дарэчы, цікава. Я ведаю неафіцыйна ад тваіх малдаўскіх, скажем так, калегаў, што тыя малдаўскія спецагенты, якіх затрымалі ў Расіі, якіх абмянялі вось на гэтага лукашэнкаўскага агента і іншых, яны, это была аперацыя ў супрацы з украінскім СБУ. То бок тут Лукашенко з Пуціним, а з іншага боку мы маем Малдову з Украінай. І пра гэта, дарэчы, будзе адзін з нашых сюжэтаў. Мы яшчэ не развітваемся, так? У нас будзе яшчэ адзін сюжэт і яшчэ адзін раунд размовы са Дмітром Міцкевічам, таму не переключайцеся. А цяпер сюжэт пра Святлану Ціхановскую, якая наведала саміт Трохмор'я і сустрэлася там з прэзідэнтам Польшчы Каралем Наўродскім. Тэма нумар 1 – свабода для Анджэя Пачобута. Але на парадку дня і будучыня. Як рэгіён выжыць без расійскіх рэсурсаў? Чаму Беларусь – гэта неабходны пазл у ініцыятыве трох мораў? Падрабязнасці ў сюжэце з Харватыі. Святлана Ціхановская на запрашэнне прэм'ер-міністра Харваты Андрэя Пленкавіча узяла ўдзел у трохдзённым саміце краіну Трохмор'я. Летась дэмакратычная лідарка наведала гэты форум у Варшаве на запрашэнне тагачаснага прэзідэнта Польшчы Анджэя Дуды.
Сёлета ж вулачкамі Дуброўнікаў прайшлася з цяперашнім прэзідэнтам Польшчы Каралем Наўроцкім. Палітыкі паспелі абмеркаваць вырыванне з кіпцюроў дыктатара Лукашэнкі, беларуса польскага паходжання, журналіста Анджэя Пачобута, які стаў сучасным сімвалам нязломнасці нашых народаў. І подякували президенту Польщі за його особистий унесок, за те, що він зняв це питання так само Анджея Пачобута у зустрічі з Дональдом Трампом у овальному кабінеті. Так само Світлана Тихановська повіншувала і сконтактувалася з прем'єр-міністром Туском. Був вельми важний день, це правда, для всієї Білорусі, для Польщі і для США так само. Тому мені здається, що Анджей Пачобут, він такий, як Костюшка, справді, чоловік, який є великим героєм і Білорусі, і Польщі, і об'єднує так само і США. Саміт народаў Трохмор'я – гэта платформа для супрацы паміж 13 краінамі Еўрапейскага звязу, паміж Балтыйскім, Адрыятычным і Чорным морамі. У яе ўваходзяць Эстонія, Латвія, Літва, Польшча, Чэхія, Славаччына, Уйгоршчына, Славенія, Аўстрыя, Харватыя, Румынія, Грэцыя і Балгарыя. І Святлане Ціханаўскай за гэтыя 3 дні удалося сустрэцца практычна з усімі прэзідэнтамі ці міністрамі краін-удзельніц саміту. Ён аб'ядноўвае поўдзень з поўначу, і гэта той форум, та ініцыятыва, яка аб'ядноўвае і людзей з не толькі прэзідэнтаў і кіраўнікоў краін, але таксама і інвестараў, і людзей, які працуюць з інфраструктурай, тому сюди прыязджаюць таксама і міністры энергетыкі, і міністры транспорту. Пытанне нумар 1 – як не залежыць энергетычна ад Расіі. І для Беларусі гэтае пытанне на перспектыву важнае. Пакуль мы на саміце краінаў Трохмор'я прадстаўлены не як сябры ініцыятывы, а як партнёры. Дмитрий, ну погодите, цікаво, так? Саміт Трохмор'я, ініцыятыва Трохмор'я, так? 10 гадоў тому польскі прэзідэнт і лідарка Харватыі, яны як бы ініцыявалі гэты працэс. Там ёсць балтыйскія дзяржавы, але няма Украіны. А вось Тихановскую запросили. Причем Тихановскую запросила кіраўніцтва Хорватии, бо саміт адбыўся ў Хорватии, и Хорватия один з ініцыятараў гэтага проекта. Вось як ты ацэньваеш перспектыву? Ясно, что теперь гэта пакуль што такая трошки справа, да, далёкая, але той факт, что она там сустрэлася Тихановская, маю на увазе, з Каралем Наўроцкім, яны адразу меркавалі Пачобута. Вось якое гэта мае значэнне? Гэта насамрэч вельмі важна, калі мы кажам пра стратэгію, таму што разуменне таго, што наш рэгіён з'яўляецца ключавым для далейшага развіцця ўвогуле кантынента і пабудовы ў першую чаргу супольнай сістэмы бяспекі, для чаго таксама катастрафічна, крытычна важна лагістычныя ланцужкі. І ў нас пакуль, калі мы паглядзім, проста адкрыем там мапы чыгункі, то мы бачым, да нават Польшча колькі разоў ужо кажа, як цудоўна развіта спалучэнне паміж усходам і захадам, і як не вельмі добра развіта спалучэнне паміж поўначчу і поўднем. І таму гэта вельмі важная рэч. Калі мы кажам пра бяспеку, то зноў жа, ты таксама як чалавек, які гэтай тэмай цікавіцца, мы все это ведаем, што ў першую чаргу важна лагістыка. І таму менавіта развіццё гэтай лагістыкі з поўначы на поўдзень таксама крытычна важна. І вось гэтыя праекты, у тым ліку Трохмор'я, якраз дазваляюць нашым дзяржавам думаць пра супольныя праекты, супольныя перспектывы, гэта гандаль. І калі беларуская лідарка дэкларуе тое, што для нас таксама, ну, калі адкрыеш карту, бачна па геаграфіі, што гэта крытычна неабходна ўдзельнічаць у такіх рэчах для нашага развіцця, каб не казалі толькі аб тым, што мы нібыта транзіт з усхода на захад. Не, мы ўпершу таксама мусім быць гэтым. Віцер, глядзі, гэта важна на перспектыву, але вот на сёння мне цікава, што склалася так, што абмен адбыўся тады і вызвалі Анджея Пачобута в той дзень, калі Тихановская была в Дубровніку, Навроцкі там быў, яна магла адразу абмеркаваць гэта і з прэзідэнтам Польшчы, з іншымі лідарамі, і Беларусь была на прицеле. Все на яе звярнулі ўвагу, што выпусцілі Пачобута, вызвалілі, і Тихановская тут з ёй можна паразмаўляць. Вось гэта вельмі істотна быць прысутным там. Абсолютно. У нас, на жаль, скончваецца час з табой, Дмітр, так? Яшчэ 2 сюжэты ёсць. Дзякую табе за твой каментар. Дякую. А, дарагія гледачы, мы яшчэ застаемся, не уцікайце, яшчэ 2 ёсць цікавых сюжэты. І першы вось такі. Малдова меншая за Расію ў 500 разоў. Але яе амбіцыі еўрапейскія і вялікія. Кішынёў далучаецца да кааліцыі рашучых і рыхтуецца стаць лагістычным хабам для аднаўлення ўкраіны. Крэмль пагражае Прыдністроўем, але Майя Санду даказвае, памер дзяржавы не вызначае яе моц. Супольны шлях Кішынёва і Кіева на захад у нашым сюжэце. Украина и Молдова супольным шляхам да еўразвязу и до коалиции рашучых.
Так, мы готовы долучыцца да кааліцыі рашучых, і мы абмяркоўвалі з украінскую камандою, як менавіта гэта мае адбыцца. Дапамога ад Кішынёва мае гуманітарны характар. Пасля пачатку паўнамаштабнай вайны Расіі супраць Украіны Малдова прыняла больш за 1 мільён украінцаў пры насельніцтве ў каля 2,5 мільёна. Да таго ж рэгулярна адпраўляе партыі гуманітарнай дапамогі для Украіны, у тым ліку медыкаменты і электрагенератары. Але рэсурсаў для прамога супрацьстаяння з Расіяй Малдова не мае. Армія невялікая, а ў Канстытуцыі замацаваны нейтралітэт. У межах кааліцыі рашучых дзяржава можа ўдзельнічаць не як крыніца военной силы, а как элемент устойчивости. Ну и дипломатический аспект координации международных санкций, позиции, которые может Молдова брать внутри тех международных организаций, в которых она часть, начиная там Совета Европы, Ассамблеи ООН и не только. Пасля завяршэння вайны дапамога Малдовы Украіне можа стаць яшчэ больш значнай. Па-першае, Малдова мае намер зрабіцца галоўным лагістычным хабам паміж Украінай і ЕЗ пасля вайны. Проста цяпер краіна будуе чыгуначныя партовы вузлы, а таксама мост ад Сарокскага раёну Малдовы да Вінніцкай вобласці Украіны. Гэта дапаможа зрабіць працу па аднаўленні Украіны куды больш хуткім працэсам. Па-другое, Малдова працягне дапамогу ў працы па размінаванні украінскай тэрыторыі. Это, во-первых, работа с минированием и помощь, которая возможна со стороны Республики Молдова. У нас есть контингенты, которые работали в Косово по деминированию и довольно-таки успешно. Есть люди с большим опытом, которые могут помочь Украине в этом процессе, который, скорее всего, будет длиться десятки лет. Также есть экономическая помощь, помощь в реконструкции после завершения конфликта. Молдова, як і Украіна, імкнецца ў Еўразвяз. Рэферэндум 24-го году показаў адпаведны настрой грамадзянаў. Кішынёў сінхранізаваў сваю палітыку з ЕЗ, цалкам адмовіўся ад расійскага газу і пачаў набываць энергарэсурсы праз еўрапейскія рынкі. Але галоўным фактарам ціску застаецца дэ-факта акупаваная Расіяй Прыднястроўе, дзе застаюцца расійскія вайскоўцы і куды Масква звыш за 30 год гнала газ. Праз спыненне паставак рэгіён стаў адчуваць крызіс, што стала яшчэ адной нагодай для Крамля хістаць човен у гэтым рэгіёне. Днямі амбасадар Расіі ў Малдове Олег Возераў пагражаў краіне за нават не спробы, а толькі нібы намер сілавога урэгулявання сітуацыі ў Прыднястроўі. Мы разглядаем усе варыянты, усе сцэнарыі, уключаючы малаверагодныя. Але нават калі яны малаверагодныя сёння, заўтра гэта можа быць іншая гісторыя. Хацеў бы яшчэ раз падкрэсліць, што калі паўстануць пагрозы для нашых грамадзянаў, мы прымем усе дасяжныя захады для іх абароны ў адпаведнасці з Канстытуцыяй Расіі. Кремль спрабуе падарваць суверэнітэт Малдовы, але ў Масквы ў апошнія гады не атрымалася сарваць ані рэферэндум, ані выбары. Апошнім часам Кішынёў выкрывае ўсё больш пуцінскіх агентаў уплыву. На гэтым тыдні ў межах вялікага абмену Малдова выслала ў Беларусь былога намесніка кіраўніка службы інфармацыі і бяспекі Малдовы Александру Белана. У Малдове яго асудзілі на 1,5 гады турмы за супрацу з КДБ Лукашэнкі. У Расіі ж выслалі Ніну Папову, жонку вайскоўца з Прыднястроўя. Балан не навічок у гэтай дзейнасці. Ён на працягу шматлікіх гадоў здраджваў Рэспубліцы Малдова і, як я лічу, таксама ў краіне, улічваючы, што ён быў прадстаўніком службы інфармацыі і бяспекі ў Кіеве. Малдова ж павярнула 2 супрацоўнікаў той жа службы інфармацыі і бяспекі. Іх утрымлівалі ў расійскай турме ад летась, калі іх затрымалі падчас выканання службовага задання, пацвердзіла Майя Санду. Гэта адкрывае прызнанне з боку прэзідэнта. Не толькі Расія мае даўгія рукі, але і Малдова, нягледзячы на тое, што апошняя тэрытарыяльна меншая, лічыў 500 разоў. Ад былой калоніі да галоўнага хаўрусніка брытанскі кароль Чарльз III завяршыў гістарычны візіт у ЗША. Монарх заваяваў кангрэс заклікам падтрымаць Украіну і атрымаў порцыю кампліментаў ад Дональда Трампа. Але за бляскам дзяржаўнай вечэры схаваліся цені мінулага. Сваякі ахвяраў справы Эпштейна засталіся па-за увагай Лондона. Больш у нашым сюжэце. Божа, беражы караля. Дональд і Меланія Трамп сустрэлі брытанскую каралеўскую пару пад гукі вайсковага аркестру ЗША.
Галоўнай мэтай гэтага без перабольшвання гістарычнага візіту стала аднаўленне асаблівых дачыненняў паміж Вялікай Брытаніяй і Злучанымі Штатамі. На фоне пагаршэння стасункаў паміж адміністрацыяй Трампа і ўрадам Вялікай Брытаніі Чарльз III паставіў на мэце выправіць гэтую сітуацыю, здзейсніўшы 4-дзённы візіт на тэрыторыю былой брытанскай калоніі, акурат у 250-ю гадавіну абвешчання незалежнасці ЗША. У сваім вітальным слове гаспадар Белага дома не скупіўся на кампліменты, пахваліўшы гарнітуру і акцэнт брытанскага манарха. Моя маці любіла каралеўскую сям'ю, любіла каралеву, і кожны раз, калі каралева брала ўдзел у цырымоніі ці ў чымсьці яшчэ, моя маці была прыкутая да тэлевізара і казала: «Глядзі, Дональдзе, якая гэта прыгажосць». Яна сапраўды любіла каралеўскую сям'ю, але я таксама памятаю, як яна вельмі выразна сказала: «Глядзі, гэты малады Чарльз, ён такі мілы». Моя маці была закаханая ў Чарльза. Упершыню за 3,5 дзесяткі гадоў пасля выступу Элізабет II брытанскі манарх выступіў у Кангрэсе ЗША. Чарльз III заклікаў Вашынгтон падтрымаць Украіну і не адварочвацца ад хаўруснікаў і нагадаў кангрэспэнам пра тое, наколькі моцна звязаныя брытанцы і амерыканцы палітычна і гістарычна. Нашыя лёсы як нацыяў цесна звязаныя. Як казаў Оскар Уайлд, у нас з Амерыкаю сёння ўсё агульнае, акрамя, вядома, мовы. Мы сустракаемся ў перыяд глыбокай нявызначанасці, у перыяд канфліктаў ад Еўропы да Блізкага ўсходу, якія ставяць перад міжнароднай супольнасцю вялізныя выклікі, і іх наступствы адчуваюцца ў грамадствах па ўсёй тэрыторыі нашых краінаў. Менавіта таму я ўсім сэрцам веру, што сутнасць нашых двух народаў заключаецца ў шчодрасці духу і ў абавязку выхоўваць спачуванне, спрыяць свету, паглыбляць паразуменне і паважаць усіх людзей, незалежна ад таго, вернікі яны ці не. Другі дзень дзяржаўнага візіту брытанскай каралеўскай пары прайшоў ужо пад звон келіхаў з шампанскім і ўзаемныя тосты Чарльза і Дональда Трампа, у якіх падкрэсліваліся асаблівыя сувязі паміж аб'яднаным каралеўствам і ЗША. У сваёй прамове гаспадар Белага дому назваў адносіны з Брытаніяй сяброўствам, якое не мае аналагаў ва ўсім свеце. Гэта ягоная праца прыехаць сюды. Ён па-за палітыкаю. Гаворка пра даўнія стасункі, пра 250 гадоў агульнай гісторыі. І пакуль ён тут, ён размаўляе не толькі з палітыкамі, але і звычайнымі амерыканцамі. Для яго вельмі важна мець стасункі з амерыканскім народам. І гэта той момант, каб сапраўды паказаць, які ён кароль. Але на практыцы ўсё казалася крыху інакш. Гэтак брат памерлай летась Вірджыніі Джуфрэ, якая ў свой час стала ахвярай сексуальнага харасменту з боку брата брытанскага монарха Эндру, раскрытыкаваў Чарльза за адмову сустрэцца са сваякамі тых, што пацярпелі ад фінансіста Джефры Эпстейна. Тут побач з чальцамі Кангрэсу сядзяць пацярпелыя, якія ўсё яшчэ змагаюцца за тое, каб іх пачулі, усё яшчэ дабіваюцца рэальнай адказнасці. Тады як шмат хто з уплывовых фігураў, звязаных з гэтымі сістэмамі, застаюцца недаступнымі, няздольнымі асабіста прызнаць пацярпелых. Можна было б чакаць, што гэта будзе момант, калі кароль дасць свету зразумець, што ён на баку пацярпелых. Аднак, нават нягледзячы на гэты прыкры момант, эксперты адзначаюць, што візіт мае палепшыць дачыненне Вашынгтону не толькі з Лонданам, але і агулам з еўрапейскімі партнёрамі Трампа. Зрэшты, выступаючы перад Кангрэсам, Чарльз заявіў, што Вялікая Брытанія і ЗША маюць значны патэнцыял для развіцця партнёрства і ў першую чаргу у галіне гарантавання агульнай бяспекі. Сябры, бачыце, якія цёплыя дачыненні могуць быць паміж былымі ворагамі. Дарэчы, упершыню брытанскі монарх наведаў Злучаныя Штаты аж у 1939 годзе, але пасля таго гэтыя візіты сталі рэгулярнымі. Спадзяюся, што такім чынам, як дачыненні паміж Вялікай Брытаніяй і ЗША, могуць калісьці ў будучыні выглядаць дачыненні Расіі з яе суседзямі. На гэтым все ў прасвеце. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і ўся каманда нашай праграмы. Бывайце і трымайцеся.
1 траўня глядзіце спецвыданне студыі Белсат, прысвечанае канферэнцыі беларусаў свету. Сустрэчы, што аб'яднае беларусаў і беларусак з розных краінаў. Удзельнікі абмяркуюць асноўныя выклікі, з якімі сёння сутыкаецца беларускае грамадства. Падзеляцца досведам і будуць шукаць супольны